змяняе колеры, а ты мяняеш партнёраў нібы ў першы раз. Гэта твоё снег растае да каранёў. Менск вясной з табой напалам змяняе колеры твой інстаграм. Менск вясной з табой напалам змяняе колеры. У гарадской мітусні у чырвоным віне я паўтараю твіты твае. Нас падзяляюць ходнікі вуліц у гэтым горадзе. Мы размінуліся. Менск вясной з табой напалам змяняе колеры твой інстаграм. Менск вясной з табой напалам змяняе колеры твой інстаграм. Пазлы складаеш частак людзей і прапускаеш наступны крок. На перамогу не застаецца надзей. Гэта нічыя 1-0 у твой бок. 1-0 у твой бок. Менск вясной з табой напалам змяняе колеры твой інстаграм. Менск вясной з табой напалам змяняе колеры твой інстаграм. Так, вітаю всіх. Ми працягваем Пафлес сёння. Вітаю, Алексеевич. О, добра. Шпацырыш по Менску. Вы просто... Так. Тыц. Тыц. Я не ведаю. Мабыць, нават атрымаецца сёння яе і прайсці. Так. Сёстрам пайшоў. Тыц, тыц. Тыц. Все. Так, на гэтай лакацыі мы ўсё зрабілі. Мне вось сюда трэба. Вітаю, ватафака. До речі, я заметила, давно я уже у тебя не модер. Я все пам'ятаю.
там, як казати, перестановки. Некалькі дзён. Во. Ой. Змясцілі. Ну так, я, як сказаць. І гуляць ужо няма сіл, а гэта мадырыць. Таксама, так, куды? Сюды. Тын. А, гэта каб на гэты мост патрапіць. Ага. Ну, можна было там і знізу. Так. Ну і хто на зараз будзе? Воу. Redwood Steppe? Степь? Чё ты стала веб-чатерсом? Так гэта... Як гэта гарызантальная міграцыя туди адбылась. Гэта кшталту Genshin Impact? Не... Ой, упс. Гэта сюжэтная сінглплеерная гульня. Сауро. Яна ад распрацоўшчыкаў Абзу, калі ведаеш. І яна такой платформінгавы exploration з такімі... Гэта не open world, гэта, я бы нават сказала, проста адчыненыя лакацыі вялікія, вось. І у кожнай лакацыі ёсць свой босс. Вось, як мы зараз побачылі, мы прыйшлі на новую лакацыю, нам вось показалі босса гэтай лакацыі. Ён вось там зараз шпацырыць. Ён можа і прыйсці да нас, і тады гэта будзе дрэнна, калі ён прыйдзе да нас. Нам зараз трэба актываваць вежы. Магчыма вежы, магчыма што-то яшчэ. У гэтай... Вось яны так. Гэта зоне. Тут яшчэ і яны ухнялі Зельдай, гэта бачна. Таму што тут прям вельмі... Што тут рабіць, я не памятаю. Таму што тут вельмі багата проста ты бегаеш па свету, вось знаходзіш вот такія галаваломкі, не разумееш, што тут рабіць, і ўсё, бежыш далей. Як у мяне гэта часта адбываецца. А бойкі з ботамі яны больш зноў на рэакцыю, на платформінг, чым на бойку. Так, ладно, ён, мне падаецца, набліжаецца, таму... А я не знайшла, што тут рабіць, на жаль. Так што, пойдзем далей. Ёсць такія маленечкія галаваломкі, даюць experience, і за яго ты пампуеш здольнасці. Вось. Ні.
Ні, нема тут нічого. Треба это запалить. Добро. Мгм. Так. Ну, что робить? Ось это? Ура! Так. На кожній локації є ось такі ось місця, де треба собрати ось це, я не веду, як нам сказати, жетони або що це. Схованка. Так. Не. Лайно. Да блин. Давай сюди. Його треба зараз почистити. Ось так.
этой отрути. Ну, підводимо сюди. Воно ну, мгм. Мгм. Сюди давай. М. Так. Чому це не спрацювало? О. Мгм. А, ну і тут ёсць яшчэ свой лор, што ну і пачатак сюжэту быў, што гэтыя босы гэта мясцовыя полубогі, якіх усхвалялі ў мінулым. Но прыйшоў вялікі злодзей, які хоча знішчыць свет. І вось ён. Ён забіў маці гэтых багоў і вось атруціў іх саміх. Як караптед. Скарумпаваў, карацей. Цяпер яны яму служаць. А. Этапок можна адразу вось так рабіць. Угу. Так, чому я сюди не трапляю? М?
Угу. Ну і ніяк не можу гэта змяніць. М. Ну гэта не можа быць так, таму што тады навошта я гэта ўсё рабіла. Зразумела. Зразумела. М. Мгм. І ладно. Баг знайшлі? Вітаюць архі, який баг? Тут треба по два уже.
Бачу. Так. Мгм. Зверху. Ничего нема. Пошли. М. Бачу. Нічого? Нема супроводи? Ладно. М. Мгм. О, новость тут хоть есть. Есть. Мгм.
Так, проблема. Угу. Ні. А. О. Ага. А що я зробила? А, просто треба його почистити. Я думаю, що він не летить. Угу. Це до наступної локації, мені подається. Переход.
Угу. Так, так, ні, не сюди. Hello. Ну, это было супер просто. Мгм. У гэтому гульні трэба забіваць босаў в ціні. Так, но тут ты іх хутчэй вызваляеш, мне падаецца, ад праклёну. І яны становяцца з сабою такімі вось блакітнымі. Но гэта іх духі на самой справе, то бок ты просто вызваляеш іх дух, потому что іх, як казаць, цела ўжо забітае, вось. Неяк так.
Ой, не та кнопка. Стрим «Хоть помпуй», і як розслаблений СМР собі встав перед сном став. Так, так. Ну, гэта такія гульні, вось Абзу такая ж, Джорні. Чихнула ледь не упустила тяжкий телефон себе на твар. Так, згодна. Будь здоровенькой. Чертке, ти нам потрібна? До речі, Чертхе, у мене до тебе питання. Я тут глядела записи стриму Могильщика вось по Грим Фанданга, і ви там розмовляли на кон гэтага мюзиклу Epic. І моє питання, тому що коли я пам'ятаю, там було тільки аудіо, то бок відео мюзикла, ну, не було постанови самої. Вось. Моє питання, ёсць ли ўжо нейкая добрая там відэапастанова, ну, відэазапіс гэтага? 3, 4... Нет. Нет? Раз, два. Угу. Не то. Гэта канцэптуальны альбом, насправді, а не мюзікл, але яму намалявалі вельмі шмат добрых анімацыйных кліпаў. Ой, найно. Найно. Не. Не хочу. Не хочу. Шипитесь. Я тут была? Так была. Ну, босс прийшов. Що зробити? О, ось там наверх щось є. Я сподіваюся, він сюди не пойде. Добре.
Я правда трошки не розумію, на що мені гэта запалене. Ладно. Добре. Вон там опашня вежа. Там, где зараз босс, там була на речі, яка мені потрібна. Ну ладно. Хм. Хм. Ні. Куди? Ой, сюди йди. Так, вон там ось було. Ну що ти? Або це не ти, або це інший бос. Ладно.
Угу. Угу. Хм. А, угу, бачу. Бачу. Угу. Ну все, мне подается нам хопить на файт. Ой-ой-ой.
О, гэта яшчар будзе. Угу. І я потраплю. Потрапила. Ну что? Мгм. А, давай сюди. Ну, зараз тут ось ще щось є. Все, гэта апошняе і ідзем на вежу.
Ну что? Let's go! Все, больше легче не будешь? Что? До него застрел. Я думаю, нам просто треба більше. Дальше.
Ура! Вось має чистілі яго дух, і вось ён якой ён насамрэч. Тут няма яго гэтага. Что? А, так, мы тут были. А, вон. Угу. Есть. Раз, два. Нам треба еще раз, два, три. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Так. Угу. Разбегали. Не, або ми тут не були. Не пам'ятаю. Зараз покажу. А, угу. Тут просто файт був. Все. Що? Яно означало гэта як червоне, як не виконано. Угу. Ну ладно.
Ладно, гэта край, гэта лакацыя, тут нікога нема. Вон, я там бачу на дрэве, магчыма, адну рэч, якая нам патрэбна. М. М. Мгм. Так, ну тут такой, такой. Олень тут был. Тут. Я не ведаю, что. А, ось тин. Бачите. Ліпає. Тин. Тин. Тин.
Мгм. А, все, зрозуміло. А, мені побачила, що ось тут щось є. Ні. Що хто тут?
по гэтым іх, ну, адгалоскам іх душ. І у меня есть пачуццё, што вось гэты God Slayer, забойца багоў, ён у мінулым быў Pathfinder'ам, як мы. Таму што яны зараз гаваряць, што яны змагаюцца не з God Slayer'ам, а з Pathfinder'ам. Упс. До речі. А, тут, ну, ось тільки гэта бачно тут. Угу. Ні. Угу. Так, то есть мы повинны были к себе прийти. Чекайте, а тут я быть... А, мгм. Мгм. Так, ну що тут тоді? Треба повертатися. Там я нічого не бачу.
Так, ну ось там у дереві одна, докладно. Третя, ось четверта тут буде. І ще ось там, мабуть. П'ятая. І ще дві. Ну, будемо шукати. Ні. Єп. Трималась. Так, спочатку це перше. Другое. Третє. Четверте. Так. Так, ну я на самом деле сподівалася, що тут буде талісман, но його тут нема. Тут что-то есть. Ты. Тут веселая ты. Не поработала. Тиц. Вітаю, Патата. Шановне господарство, так.
І я тут чилю. Так. Збираю всілякі речі. Там фінальний бос сидить. Чекає нас. Так, ну там дерева. Угу. Так, там наступний бос. Угу. Фінал гульні? Ні, у нас тут є ще один бос буде з такої ж локації, то бок. І після гэтага одного боса буде ось фінал ось тут ось. Ну, спочатку, перед тим, як ми пойдемо до гэтага боса, я хочу собрати все з гэтай локації. Чому? Тому що мені тоді дадуть апгрейд нейкий. А мне вельмі хочется мець все апгрейды. Ну і гэта прыемная гульня. Мне прыемна тут ось бегаць, знаходзіць розныя рэчы. Тут, ведаеце, тут пазлы такія, яны больш на даследаванне, чым на сапраўды думанне, таму яны прыемныя. То бок, калі ты знойдзеш все часткі пазла, то ты хутка разумееш, што як рабіць. Просто калі ты іх не знойдзеш або не пабачыш, што, напрыклад, вось гэта можна рухаць, то тады так.
Это будет тяжко просто потому, что ты не побачив гэтую нейкую рэч там. Мгм. Так, я ведаю, што там была, ну, вось там вось дакладна была гэтая, но давайте, раз уж мы тут, мы вось гэтае таксама яшчэ разведаем. Чакайце. А, это так поменьше, прынамсі, значыць. Цікава. Там что-то есть. И тут. Ага. Хорошо, ну давайте в самый низ. Мгм. Спрацювала. Я думала, что не спрацуе. А навошта я гэта не рабіла? Угу. Ну да, нет, давай сюда. Та-дам! Угу. Как повернуться? Так. Що ми вижили зимових графоній? Так. Бачу, що Андрусь вчора з армійки прийшов і одразу стрим запустив. О, і одразу до стримінга. Ось що значить. Ось що значить що? Ось що значить сапраўдний стример. Приходить з армії і одразу запускає стрим. А што табе больш у гэтай гульні падабаецца? Мне тут вельмі падабаецца яе, як казаць, і графіка, і аўдыёвізуальны стыль, вось. То бок той атмасфера, якую яна тут стварае, яна мне падабаецца. Так, яшчэ два, і мне падаецца, я ведаю, дзе. То бок адзін там па цэнтру, а другі это той, якой у дрэве. Тут 4, гэта 4. Гэта 5. Падобна на Last Garden, ну так, магчыма, то бок яны натхняліся Last Garden'ам і Shadow of the Colossus, гэта бачна. Ну і тое, што вось яна такая медытатыўная. Ну, Shadow of the Colossus больш насамрэч, чым Last Guardian.
Ось. М, м. Що ще, що ще? Ну то, як яно зроблено, то, що тут розпрацовщики бачно, що увагу наділяють тому, як рухається персонаж. Робити паркур. Чекайте. Куди тут далі? Дропником. Угу. Треба сюди. Так. Бачу. А як? Ні. Давай якось сюди поспробую. О. Здорово. Яго ўсяго на 3 дні адпусцілі, на жаль, ён сядзеў на ўзамен таго, каб з мігрэнню стрыміў. Ну капец, канешне. Я калі што за кантракт на армію. Все, апошняе. На гэтай лакацыі толькі адзі яго. Дзе мы з ім змагались тут? Не памятаю, дзе мы з ім змагались. Ось тут паказвае, што штосьці ёсць. Ну, вось гэтыя матылі, гэта вось прям як у Last Garden. Адзін у адзін.
М. Невідомо, що я гэта зрабіла. А. Мгм. Мгм. М. Так, конечно, весело. М. Чекайте. А, мгм. О, это была текстильная майстерня. М. А. Тему його. Десь побач з горою, мені подається. Мгм. 10 тут. Вон. Мгм.
шпильна, тут есть какая-то подъемники. Ура! Я умею лічыць. А гэтаму сусвету прыйшла добрая канцоўка. Магільшчыка? Якому сусвету? Калі ты пра сусвет гэтай гульні, то ну тут же вось все памерлі, так што можна сказаць і так. У гульні Dalrus апакаліпсіс. Людзі існуюць, таму што вось наша ж паляўнічая прыйшла з нейкага племені, но цывілізацыі зруйнаваліся з-за таго, што вось багоў забілі. Так што можна сказаць, што так. Апакаліпсіс здарыўся, так маленькія групкі людзей выжылі, таму мы зараз і тут. Дзе? Ау. Дзік, абережна. Все. Знайшлі. Ну і вось яго сапраўднае цела, якое забілі. Якое вось той босс забіў. Зараз хутчэй будзем бегаць. Дякую. Так. Мне патрэбен перапытак, так што давайте. 5 хвілін. Ладно, 10 хвілін. І працягнем. Добра? Добра.
Що, протягуємо? Зараз я погляжу, пішов ли гук, шутно ли мені. Шутно, все, пробачте. Тиц, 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 тиц. Ой. Що ми молодці? Можна йти на наступного боса. Як ми хутко біжим, капець який. Великие поля. Бачу одна, другая, третья вежа вон ось там. Sahili Kiva Tashte. А, ні, 4 боси. Пробачте. 4 звичайних і 5 буде фінальним, тобто я ще довго. До фіналу, на жаль. Так. Пропоную ось тут ось взяти перший, який тут близько, і потім уже... Угу. Не. Дякую. Великий дякую. Господар босс. Не. Ой. Я не веду, куди я вже тут загналась за його. Що? Відчепився.
Угу. Йдемо сюди. Угу. Гэта тут дапамагалі гэтаму Годслееру. Людзі, які тут памерлі. Я тут прийшла. Но я бы хотела ось так ось сюди пойти по этому боку. Мгм. М. Мгм. Мгм.
Я побачила, что там у нас есть один. Чогось тут говорить, что у нас на версии. Ага. Неведомо, может, я сюда лезу? Без того еще, что я тут... Я там была? Ладно, погляжу, что тут. Погляжу, я тут уже была. Там сверху. Максимум. Не была. Святилище Соколицы або Соколиной Маті. Вітаю тебе, пилигрим. Окей. Расслабься тут. Отпочни на своем шляху. Окей. Навіть нічого ворочить не треба було. Зараз повернемося туди, откуда ми піднімались, тому що я пам'ятаю, що там докладно не пропустили талісман. Ось тут ось. А ми вже знизу ходимо. Я запомнила. Ось тут ще є один.
Амфітеатр некий. Ну я вот тут все запалила. А, м. Цікавий лор. Ну, все ж тут. Іди сюди, мені подається. Ну, я пам'ятаю, що там... Где там есть это яшитный талисман? Обещанный ты бог. Мгм. Чому нельзя войти? Що? Що чекалось? О, як это я наживел так само. Отручивала. Ну, я сподіваюся, що вона сюди не пойде. Ну, коли пойде, я вже не буду другий раз її біжать.
Як смок який. Зачем? Выживите у трох на вольницах. Мгм. Можемо прочитати. Здається, тут треба перейти. Так що ось так. Так. А, ні. О. Угу. Щось тут червоне. Мені здається, це те, що ми там не бачили. Так, щось ми тут знову на плато зайшли.
Угу. Ну, ладно. Спочатку туди вежа. Буду сподіватися, що поки я тут її активую. Ну, коли я її активую, я на цьому сиді. Тому що Яну это не подобається. О, тут тільки 2 треба. Я думала, тут 3 треба. Ну ладно. Ну, тоді зараз ми потінька і ще одну виконаємо, гэтага босса заб'ємо. І будемо тут уже бігати без этих перешкод. Ну, поглядите на його. Ще не дає. Ну, не заходить отсюда. Ой, он прям там, где мне треба быть. Валера.
Нашли 45 ліхтарів. Так, ну пойдем тоді хутенько, як я казала. Босса отсюда. Турнем. Ладно. Я просто из колеи нахожу, я не могу как-то. Спиниться. Ну, то бок я такая, ой, я уже не сюда не потраплю ніколи. Ну, або забудеш, що дзе гэта место было. Ось там щось цікаве. Ладно, опошня вежа. Я прям до яе побягу. А вось гэтую всю правую бок мы будем даследаваць, калі ўжо я его. Ну, калі у нас будзе вось без босса эта локацыя, то вось тут вось ад яго уцякаць.
Так, пробачте. Треба було одійти зараз. А де геймпад? Ось геймпад. Так, зараз буду глядіти, працюють ли стрім. Так, ну подається, що працює. Так, а гук? Гук працює. Так. Ну, тут, магчыма, будзе босс-файт з ім, так. Ось уже бачно. Ну, зараз, коли його переможемо, уже будем тут все зачищать. Зараз. Тихенько. Я же знову зяюсь. Лайно. Як добре, що я апгрейд собрала на худкость. То б я був по півгодини зараз бігла. Де я є.
Догнали. Смог Горыныша. Так, так. Ну, гэта яна. Дзяўчынка тут палора. Ну, жаночага полу. Бог. Не. Не. Оформили. Нет.
А, гэта богиня вады? Змея нават. Мгм. Вітаю, Казімір. Тут быў босс, так што прабачаюсь, калі я даўно не глядзела ў чат. А, все, гэта трэцяя апошняя лакацыя. Ну, мы зараз тут хутка будзем, не хутка, а наадварот, доўга тут будзем яе дапраходзіць, таму што нам трэба пазбіраць все гэтыя талісманы. Зараз будем глядзець. Ну, цудоўна. Хутчэй будзе перазаражацца. Так, вось. Сколько тут? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 всего. Добра. Ну, вось зараз пойдем. Мы пришли вось адтуль. Не адтуль. Вось адсюль мы пришли. И вось так вось нават. Зараз вось так пойдем. Вось так. Ось там одна нават ёсць. Мабыць, з яе тады пайсці. Та ладно. Давай адсюль пойдзем, наш адсюль і пойдзем. Вось. Ну і насамрэч лягчэй зараз будзе, лепей. Ой, я там лор пропустила. Это не справа. Лягчэй зараз будзе, таму што не трэба будзе збягаць ад босса. Вось. Нам ніхто не будзе нас спыніваць. Мгм. Мгм. Мгм.
Что ж ты хотел? Мгм. Хм. Баня. Ей. Апгрейд. Дуже цікаво було, що полетить, що тут. Ну тут ахвярування релігією.
Спочатку сюди. Мгм. Ну, ось там ще була. М. Так, мені видається, так, тут ми все виконали. Йдемо далі. Ні. Де? Угу. Так, тут я була. Угу. Вона виглядала би цим таємниця.
Мгм. Мгм. А як гэта зрабіць? Адсюль? А, гэта праз дрэва кліпае праз гэтую статую. Я думала, тут будзе гэты чэлендж, да проста дрэва кліпае праз статую. Мгм. Так, ну гэта гэты цэнтральны калізей. Тут не близко, больш нічога няма. А не ёсць.
Ці останні, так. Ой, я вспомнила, мне гэтая гульня вельмі нагадывае Solar Ash. Вось прям супер нагадывае. Толькі ў Solar Ash больше движухи, таму што там яшчэ штосьці адбываецца, ёсць персонажы сайдовыя, вось калі вось ты вот так вот на лакацыю прыбягаеш, ты там таксама бегаеш, дарэчы. Без кампаньонаў, но ўсё роўна. Таксама прабег гульня. Вельмі, на маю думку, падобна. Не. А. Думаю, таємниця, а ні. Ой, лайно, вось тут штосьці ёсць. Ну ладно. Спачатку гэтыя дрэвы. Що? Ну ладно.
Где? Ух. Так, там у нас... Ага, бачу. Тут у нас бачу. Хм. Ось, ось. Ось вежа. От там щось червоне, червоне, червоне. Там. Так. Я пропоную гэту вежу, потім гэта. Ага, не. Зараз не вежа. Зараз весь гэта весь рэч. Пинь. Ладно, вежа великая, близко до центра. Ой. Мы ее знайдем.
Зараз чекну стрим. Іде він там у вас, не іде? Іде, все добре. Стрим йость, ок, йость. Протягуємо туди. М. Вылез. Ага. Щось есть. М. Какие тут схемы просто. Иди, иди. Был ты? Был ты. Ні.
Мгм. В самом низе гэтай. Ой. Другі, третій. А його увогуле ні. Нема. А, ну. Ні. Ні. Та дивно. Мгм. Мгм. Нас папярэджаюць, што калі мы карыстуемся гэтай маскай духу, то ўсё, шляху назад няма. Ну што гэта дрэнна. Ну і калі гэтая гульня сапраўды арыентуецца на там, напрыклад, Shadow of the Colossus, то так. Добрай канцоўкі тут. Не, яна будзе добрая, но то бок мы выратуем свет, но самі мы, як персанаж, магчыма, магчыма, з намі не ўсё добра будзе. А чаму ты не... Мгм. Ну что, выгодно, да, уже? Да. Так, так.
Бачу перший. Бачу другий. Бачу третій. Так, четвертий, так. Так, четвертий. Пятый. Так, докладно в этом сенсе там было, что всем капец. Так, ну эту вежу я пам'ятаю. Хм. Ні, все. Інша локація. Тут ми вже будемо. Так, виконали вже все. Угу. Вежа. Странная вежа. Мгм. Вперед. Добре, нам тут шорткат далі. Ні. О, і тут шорткат. О.
Треба себе чистити. Ладно, просто почухаємо. Добрий, добрий. Дори почухаємо. Ось так. О, майстер повітря. Так, что мы еще не додоследовали? Ось тут щось є цікаве. Ні, нема. Так, ось там. О, 1, 2, 3. Ну, добре, добре. Подається вилі. Виліш? Вилі. Я кожній, мені подається, на ось у гэтай вежі буде. Дякую.
Ні. Нема нічого. Ну, ні, нічого, але нема амулету. Ось тут ми були. Были ж? Так, были. Хм. Ось тут ми не були. Так. Ну что? Так, я трошки не бачу, куди його поставити. А, бачу. Сюди. Ну, наприклад. Окей. Треба просто кап заблокить. О, свет немой. Все змеиные медальоны. Я тримала, теперь... А теперь идем за апгрейдом. Туда. Угу.
Где она? М. Мне падаецца, што тут бы некую музычку б дадаць на гэтыя моманты, было б цудоўна. Таму што музычка тут сапраўды цудоўная. Вось. Ну, на жаль. На жаль, вось. Просто калі ты доўга так бяжыш за духам, я ўжо прыкмеціла, што у цішыні гэта ўсё адбываецца, ну такое сабе. Мгм. Цяпер мы хутчэй будзем лётаць. Так. Ну, я думаю, вы ведаеце, што я зараз скажу. Мне патрэбен перапынак. Ой. Так, таму што стрым ужо 4 гадзіны ідзе. Вось, паглядзім, што будзе далей. Калі фінальны босс, то ўжо на фінальнага босса. Калі яшчэ адна лакацыя. А што я буду рабіць? Усё роўна пайду, зраблю гэтую лакацыю і на фінальнага босса пайду. Вось. Мне падаецца, яшчэ адзін павінен быць. Або адна лакацыя і потым фінальны босс. Мне падаецца, так павінна быць. Таму што ў яе ж 4 гэтых дзіця. Хаця, мабыць, 4-ы гэта вось наш сокол. Ладненько, перапынак.
Так, вітаю, Льоха. Якое толькі пачала, ты попел? Паглядзі, 4 гадзіны, ужо хутка 5 будзе, 4 гадзіны 40 хвілін. Прям ідзе. Звычайно, ўжо ўсё. Разумееш? Это ўжо другі нават перапынак. Так, і я тут просто у менюшку, калі паставіла, паглядзела ўніз і пабачыла, што пасля змей так у нас усё яшчэ ёсць яшчэ адзін талісман, значыць будзе яшчэ... Ну, не талісман, а яшчэ адна іконка там унізе. Гэта значыць, што у нас яшчэ адна лакацыя, як мінімум, будзе. То бок яшчэ гадзіны 2, а то і 3 стрым машина будзе ісці. Ну, не ведаю, гэта будзе залежыць ад майго стану. Ну, паглядзім. Тут яшчэ адна нейкая. Нейкія хованкі. Могілкі. Хованкі. Накруціла. Ага, канешне. Просто пачала стрым 4 гадзіны таму і просто на паузу паставіла, і вось гэту паузу так 4 гадзіны транслявала. Добры стан пахаць да пахаць, ну гэта ў цябе, магчыма. Так. Як быццам штось ёсць. Дзікі. Секунду. Вижу, что тут унизе. Перед тем, як лететь. Колькі да бану засталося? Ну, у твоей голове не ведаю. Ну, а что это за прага да бану? Я не ведаю. О, сюды. Вось бачыце, як добра, што я пабегла не па сюжэце, а вось тут глядзела мясцовасць. Шану. Паляўнічая. Чаван. Чи. Тебе папярэдзілі, і ты працягваеш. Kivator! Shika Kiva Shazu! Забойца бакоў, я не дазволю тебе знішчыць гэты свет. Гэта ўсё скончыцца зараз. Кево каракива. Не, смяротныя не могуць стаяць на шляху майго рытуалу. Чивасахи. Сокал, аддай яго мне. Шува джазаи. Табаджа.
Ну я зараз нічого не можу зробити. Шуватан Сахи. Це сюжетне, ми тут повинні мовчимо. Kashkesha. Chavantan Shasu. Sahil Javasha. Chavatan Selva. Sahil Igusha Chaji. Torva Chikabu. Chake. Mazase Shazu. Igo Sahil Masazu. Kashke Tor. Kimasasur Sahil. Kay! Jaji Shuva Chicago. Kivator Boktu. Kego Kara Kiva. Chitor. Batuka. Jaji Shazu Vamasasur. Bokara Sahil Voktu Masa. Shiva Igo Kebizam. Chi Sahil Voktu Masa. Oshaso. Jaji Sazu Va Masake. Так, тушку сапраўдышка, да. А, не, все добре. Ну, у нас все ж толькі одно паляпшэнне забралі. Гэта тое, якое нам далі на самом пачатку, так што... Угу. Так, ось яшчэ адзін бог забіты, і пасля гэтага толькі нас будзе чакаць вось фінальны босс. А дзе маст-эфект? Што такое маст-эфект? Гора тундра. Угу. Usaj Kumo. Kiba Jaji Kashke Boktu. Дурний сон? Що, треба туди так далеко бігти?
Угу. Прийшов бос до нас. Ну зараз ми можемо тільки ховатися від його. І все. Треба почистити. Ось, ось. Чистенькие, как мы были. Ні. Тільки коли переблитаний. Я просто степаю, пробачте. Мгм. Ти Єра не проходила? Ні, уперше проходження. Пробачте, коли ви чуєте мой двор, я зараз з відчиненим окенцем сижу. Ось. Так, или что? Прошу вибачення. Так, ну я хочу в ось в эту центральную. Там він може нас знову затягнути. Ну давайте. Поспробуємо. Угу.
Давай. Угу. Угу. Яка була поршня. Ні. Ух. Мгм. Щось темпере, а там бабульки с алкашами под окном. Нет, нет. Но день, суббота, люди шпацируют. Ой, мило. Так. А, ось так ось. Зрозуміло. Не чутно? Что не чутно? Все повинно быть чутно. Ну так, я, мабуть, тут уже барбачу. 5 година стрима. Все ж таки.
О. А далее что запаливать? М. Не чутно. А, до іншого дозволить добре чутно, який рекорд стриму самого довгого. Розуміла. Я не пам'ятаю. Мені подається, щось це було годин 8. Мені подається. Що було 8 годин. Стрим по листі. Так, ну пропоную до этой вежи пойти спочатку сюди. Бить рекорд не треба. Тут ну, гэта насамрэч у моем узросце гэта ўжо цяжка. Сапраўды цяжка. Я ж чаму так доўга магу перапынкі рабіць? Таму што вось пастрыміла. Там сколькі-то там гадзін і ўсё. Пытанне, што я тут яшчэ не запаліла? На тым баку, што? Ай, здравствуйте. А не, вось тут унізе трэба. У 20 год? Конечно.
Вежа. Ой, тут тільки по 2 треба. Все чудово. Ладно. Пойдем сюда, где босс, пойдем. Ладно. Ладно, пойдем сюда. Чекайте. Ось сюди пойдем. Ось тут есть. Угу. Не пам'ятаєш, що за гульню тоді стримував? Магчыма, тады, мабыць, была нават не гульня, а было Е3 або штосьці такое. І я просто спочатку стрімила там, наприклад, Overwatch, ну і потім перейшла до Е3, ну гэта адразу было. Тобто, мабыць, ну, на Ютубе, то бок гэта будзе толькі там, тому што я Overwatch не выкладаю на Ютуб. Гэта будзе, напрыклад, толькі Е3. Ну, не Е3, а Summer Game Fest. Як воно ж зараз називається? Ось вся мапа гульнева. Ладно. Я сподівалася, що тут щось буде а-ля талісману, но ні. Ой, ти сюди прийшов. Хоть. Бо я з гэтага боку павінна была хутка падняцца. Дзякуй, гульня. Ходить прям за мной.
Угу. Ні. Все, стоим. Не рухаемся. Угу. Так, пробачте за сьорбання. Так, тут треба зробити щось на кшталт гэтага. Про... О, лор. Лор нам потрібен. О, цікаво. Ось гэты велізарний кот, не ті, які ми відчиняли, а інші, які вже лежали тут до того, як ми духов визволяли. Угу. А можно ему сказать отсюль, как я наверх? Потому что он просто до меня заўсёды, так? Летіть. Просто треба как бы тут ось. Не. Угу, все, не поспела. Я не поспеваю. Нет. Правильно. Ні. Так, мені буде це зрозуміло, як це треба робити.
М. Таймінги. Так. Ой. М. Не занадто високо. Боже, на... Ну, задовго ти знайшов. Плюси есть. А що на этом? Ну, окей. Что здесь есть? Питаєш, Зигар, пам'ятаєш, як Орла назвали? Не пам'ятаю. Серйозно, не пам'ятаю. Пробачте мені, будь ласка. Ось такий ось є стримлер, який не пам'ятає ім'я Орла. Угу.
Где... Ух. Юній. Юній Ареон. Так, Юній. Дякую великий. За гэта. Імя. Так, ну тут просто свет, так. Конец гульни. Баги не будем тут шукать. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Ну, пойдем сюда. Блин. Ладно. Выбору нема. Или он прийде, то он прийде. Так и быть. Поэтому... Мгм. Так, у меня есть идея. Як это зробить? Ля. Ось так? А. Окей. Думала, меня не тримає? Ну, ні. Так, а навіщо мені сюди? Звісно, треба. Мгм. Мгм.
М. Тан, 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 тан. А, мгм. Це не має ніякого долучення до гэтага пазла. Ну, добре. Мгм. Десь сюди. Ура! М. Бо іноді пачалі усхваляць вось гэтага Хадслеера забойцы богоў. Ну що, тут усе виконано. Зараз можна сюди пойти, потім сюди, потім, наприклад, сюди або сюди. І до вежі. І до тої вежі так само. Угу. А чому ти не догадав? Угу.
з гэтага боку ёсць. Мгм. Дона. Зайшов. Мгм. Добре. Так, тут правильно ж стоит. Две руки. Так, тут правильно. Так, я гэтых двоих заўсёды блытаю. А, перший, другой, третий. Перший, правильно? Чекайте, другой, правильно? А, перший самый правый. Угу. Другой это в этой. Наоборот тут. Перший самый высокий. Угу. Ось такой. Що
там робить? Мгм. Мгм. Так, все, где вежа? Тут. І... Ну, там, де він зараз. Угу. Не достане він мені, достане, не достане, не достане. Мгм. Стец. Угу. Шестим перы. Угу.
Где его башня вижу. Ладно, потім я це все буду виконувати. Давайте спочатку босса забьем, как он нас больше тут не это. Ой, не оттягивал. Я веду, что я не хотела, чтобы мы сюда пошли. Но спочатку мы забьем босса, и потом уже тут все будем зачищать. Угу. Где?
метри. У меня кончилась мана. Добро.
Ось гэта бойка. Ну так. Фух. Не, я думаю його... А, ні. Я думала, ще буде третя фаза, ну ладно. Медведь. Дзіравы. А у іх усіх ва ўсіх гэтых духаў дырка так ёсць. Ой, я бачу. Я бачу, як мінімум 2 побачила, які я не собрала. Так, меня уже говорят идти на финального босса, но я не пойду. О, добро. Добро. Так. Надеюсь, ты тут повинен быть. Повинна быть эта штучка. Где она тут? Опять на версии? А, так, на версии. Ну-ка. Так, тут треба 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так само 9. О! Угу. Ось гэта ён нам дал. Цікаво, што гэта тут за зорка. Ну, гэта я бачу. Жадина? Кто жадина? Никто не жадина. Что это? А, змінить надвор'е? Бока было не червоное, а такое приємне. Блакитное. Ну, давайте будем блакитными. Так, ну что у нас тут? Так, Лора. Да фига, Лору.
О май гад. Угу. Ну вось, як я і гаварыла, гэта мінулы Pathfinder, і гэта вось яго людзі, якія з ім сюды пайшлі. Ён і ёсць зараз злодзей гэтага гульні. Вось. Угу. Вы больше не можете меня ведать як Pathfinder. Я стану забойцей богов, Годслеером. Мгм. Я знайшла весь лор. Капець. О, і тут, ось тут ранее був меч. Ой, він взяв. Чекайте, гэта ўсё? Тут нічога больш няма? Думала, тут будзе адзін хоць з 9 гэтых. Амулета. Но не, на жаль. Нічога няма. Ну ладно. Ну, ось тут уже бачу, есть амулет. Не, амулет талисман, або што гэта? Жетон. Угу. Треба запаліць. Да не, вот яшчэ лор ёсць. Не-не-не, почекай.
Мгм. М. Сюди. Чекай. Так, так, як тебе запалить? Надо с этого. Або просто ось сюди. Піднімається. Окей. Отказ просто німається. Ну, а гэтый тоді як запалить? І гэтый. Угу. Ні, тут нема ніякої таємниці. Ладно. Нема так нема. Угу. Окей. Угу. Знову запалювати.
сьогодні пройдеш? Магчима, так. Спробуємо. Скільки там, до речі? 7? Ну так, пройду. Так, тут мы уже были. Так, ось там 2. Ладно, полетели. Просто куда и в очі глядять, туди і полетели. Ой. Угу. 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 Ось так. Угу. Так, что? Тут мы уже все тут зробили. Так. Так. Мгм.
Щось цікаве. Оп. Гепат. Ладно, я спадзяюсь, што яго хопіць, каб як мінімум гэту лакацыю скончыць. Хаця нам яшчэ сколькі 9, яшчэ 6 гэтых вось талісманаў трэба сабраць. Паглядзім. Хопіць геймпада, не хопіць. Калі не хопіць, то будзе перапынак, калі вось ён здохнець, памрэ. Ну, калі зарад скончыцца, і тады... Ну і тады потым ужо не будзе перапынка, калі мы напройдзем гэтую лакацыю. Або, як звычайна, калі хопіць... Так, хопіць. Наверное, одно не запалилось. Перапынак на вячэру, нешта цукеркі ў себе скончыліся. Пераела я цукерак. Я і так не вельмі по цукеркам. А тут вось і пераела. І ўсё. Больш не хочацца.
Знову запалювати. Так, что нам тут можно запалить? Ось это можно запалить. Ось это можно запалить. Не, нельзя. Не, ну після НГ кожний стрим їла. Ну так, тому що ось були яни у мене. Зараз уже мало. Уже тільки з горбатой. Мгм. Ага. Так, ось тут ось щось там було червоне. Не было. Ну, не было, так не было. Ось там. Знову лізти кудись наверх. Єй. Ой. Ладно. Зараз знизу пойдем. Обсерваторія. Угу. О.
все, виконали. Так, я ще 5 талісманів. І де мені їх шукати? Ну, ось там ось можемо щось. Ладно. А, ні, це просто... Це просто нічого. М. Вязень тут был. Так, що тут треба зробити? Угу. Угу. О! Ладно. Хм. Так, а як вось гэта адчыніць? А. Не-не-не, яшчэ.
Где? Гэты? Не гэты. Это все ж таки было, просто я не поспела. Так, куди далей? Мгм. Чекайте. Тут темниця. Тиць. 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 Хе-хе. Так, так, так. Угу. Угу, угу. Угу. Ковальня. Так. Хм. Ось.
Мгм. Я думала, тут буде темніше. Ну ладно. Нічого нема. Мабуть, з іншого боку. Єсть. Хі-хі. Так, мені подається, я там була. Навіть мені подається, гэта по сюжеті. Так. Туди треба по сюжеті. Угу. Ну, тут більше нічого нема. Угу. Так, это червоний вулкан, это далей. О. Угу. Это было далей до... Ну, до сюжета. Він там завсёды буде червоним, тому що там протяг сюжета. Угу. А. Чекайте, щось есть.
Угу. Дона. Упс. А, ладно, не упс. Так і треба. Я так і планувала. Ну. Не сюди. А. Перелет просто отбылся. Не. Так, ну что, еще два. Хтось що-небудь бачить, окромя вулкана, який завсюди червоний? Так, ну і гэта шлях по сюжеце. Это минулая локация. Эх. Головой дую потолок. Ну, так, это мой стан на данный момент. Яшчэ два. Ведаеце, калі было б яшчэ один, то ладно, яшчэ штосьці. Яшчэ два. Я увогуле не бачу, дзе яно. Тут былі ў гэтай чырвонай, не чырвонай, у гэтай статуі, просто звычайнай. Лётаеце больш, чым за минуту. За хвіліну. Прабачце, уже ўсё. Якая там 6-я, амаль 7-я гадзіна стрыма. Прашу зразумець. О, бачу.
Один бачу. Мені ще один треба знайти би. Угу. Давай, давай, ясь. Фух. Фух. Угу. Ладно. Тыц. Тыц. А, угу. Шукай, 7 годин, мне ще 3 години треба. Ні. Ні. Жадина. Мне просто ўжо насамрэч, як казаць, цяжка. Вось. Так што насамрэч, калі вось гэты пошук апошняга амулета зацягнецца, або талісмана, што гэта ўвогуле не памятаю, то я со спокойной душой пойду отпочивать. Это не там, я сподеюсь. Сподеюсь, что нет.
Ауф, не подскажешь, где ховается апошняя штучка? Ладно, у меня есть теория, что я ось там десь. Гэта тільки теорія. А. Ага. Ну, значить нічого там нема. Раз мене ось повернула. Ладно. Пропанова така, знову в центр кудись полетіть. Бо я не ведаю. І не ведаю. Так, высоко сижу, далеко гляжу. Мгм. Так, это вулкан. М. Ось побач з їм, тому я не бачу.
А, ні, гэта звычайна, я гэта ўжо выканала. Угу. Вон там. 1, 2, 3. Штосьці з гэтых дакладна будзе нашим жэтонам, медальёнам. Не, гэта вулкан, гэта сюжэт. А вось вось гэты маленькі 1, 2, 3. Вось, гэта яно будзе. Угу. Штосьці мне подсказывает, что мы на месте. Так, ну, пойдем слева направо. 1, 2, 3. Безстаўлічуючы, што звычайна яны ў такіх вось як будовах, вось гэта падобна на будынак. Ну не, гэта не, ну гэта просто лут. Усе на месцы, усе на масцы. Угу. Дакладна гэта і да, вось. Аллилуйя. Ой, толькі тут трэба думаць. Ну што? Таямніца. Тын-тын-тын. Так, ну я думаю, их тут просто трэба по звычайнаму іх парадку поставить. І ўсё. Не. На жаль, не. А, угу. Тыц. Один ёсць. Тут упала. Тут зноў гэтай жа. Тут змей. Угу. А, почекайте, вось тут белая была. Белая. Это, ага. Бок яны тут по колеру. Угу. Белая гэта вось гэтай. Якая не бачу.
Ну, чорне, магчыма. Або по дизайну їх треба ніяк глядеть. Это у нас была ну чорная так само, два чорных гэта. А вось гэта я не ведаю. О! Ура! Паляўнічая на свет. Все. Собрать... А, это камені свету мы это разбирали. Не талисманы, ну ладно. Ну тое на тое. Тое на сёе. Так. Тут яшчэ. Дан. Дан, дан, дан. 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 Дякую за присутність, Льоха. Автокорректор слов. Так. Дякую за компанію. У мене вже все. Це якось сьомий година стріму. Пробачте, що я тут не можу вже розмовляти як звичайний чоловік. Могу тільки як незвичайний. Ні. А где? Где опошние? Я ось тут пропустила один. Где он там сидит?
тут. Ультрафлаг. Угу. Подарунок духа медведя. Подарунки высоких. Угу. Знайсці все їх подарунки. О. Ось гэтыя супер падлёты зараз будуць вышэй і хутчэй. Так, ну што, перапынак, геймпад ідзе заражацца. Вось. Я штосьці з'ем, і мы пойдзем на фінал. Так што вось. Ну і фінал, мне падаецца, будзе гадзінку, максімум 2. Ну, мне падаецца гадзінка. І ўсё. Вось. Так што, так. Рыхтуемся карацей. Всё, ушла.
Мгм. Апошній забіг. У нас тут. Так. Так, так, так. Угу. Мені треба сюди. Так, я думала до вежи некой завітать. Как змінить, как тут было по сюжету червоне. Зараз спробуємо. А що це у нас тут?
Вітаю, Маркі. То гэта стрімы на 7 гадзін лазіць. Я ў шоці сама. Просто тут уже фінал. І я такая, ну трэба дапрайсці ў гэтым стрыме. Я спадзяюсь, што тут не будзе яшчэ 2 гадзін. Я спадзяюсь, або там 3-4, я спадзяюсь, што тут усё зараз фінальны босс. І ўсё, і нас адпусцяць. Ось ён. Хаця не, гэта не ён, гэта босс, якого мы толькі што забілі. Ну ладно. Щось відбувається дзіўнае. Вітаю, Маркі. Так. Курка кричить, стріляють з цибулі, а я сів вечерять. Так це самий фінал. Карацей, гэта гульня ад распрацоўшчыкаў Абзу. А яны, як вядома, частка з іх раней працавала над Джорні да Абзу. Так што усе супадзення... Ну, карацей, яна трошкі падобна да Джорні графікай. Вось. Ну і такім мінімалізмам ва ўсім. Зараз мы ідзем на фінальнага босса, Годслеера, або забойцы багоў. Вось. Ён забіў галоўную багіню Сакалітку і атруціў яе, і паглынуў яе, і атруціў яе дзяцей, полубагоў гэтага свету. Вось гэта ён. Мы паляўнічая, якая хоча яго спыніць. Так, гэта незвычайны сокол. А, гэта рэінкарнацыя сакаліцы, вось чаму ў яго здольнасці былі. Ну, мы на пачатку гульні яе знайшлі. Так, цибулю зламалі. Жаль, не шарю. Угу. Ну, у нас зараз штосьці сюжетнае пойдзе, мне падаецца. А, трэба было хавацца зараз. Угу. Так, і гэта яна сама стаіць. Так, я пачакаю, мне падаецца, зараз яна паляціць. Не, ладно. І чым цяпер біцца? Ну, паглядзім. Ну, мы зараз ужо перамаглі вось гэтых полубагоў, якіх ён атруціў. Вось. І зараз ідзем на фінальнага босса, но, на жаль, нашого галоўнага
нашу головную зброю. Это нашего сокола, ось. Не, я не поспею. Так. А я не могу камерой только. Я не поспею. Ну, добрая новина у тым, што тут няма гейм-овера. То бок, як у Джорні, тебе просто будзе адкідываць назад, но тут насамрэч няма ні хп, нічога. Такая цемра? Ой, прабачце. У мяне ўсё добра. Я ўсё бачу. Я подчекаю. Угу. Не? Нет. Надеюсь, что поспею. Так, ось все ями. 1, 2, 3, 4 і галоўная посередине. Ой, ну гэта як у Абзу. 1 у 1. Так, ось ми 4 визволили. І зараз вони нам будуть допомагати. Так. Цибуля новая. Kivator! Jajitan Maza for Kiva! Shuvatan Sahil! Javajiki Vas Tamazakiva. Ну это прям Shadow of Colossus, коли ось так скидывает з арени.
Kabuto. Так, нічого не бачила. Sashima. Sakilmaza. Igakenu. Seshuba. Igu Kiza. Ну тут камера, кажется, сама наводится. Я навіть не могу брать. На кого наводиться? Тут вона залишена на ворогі автоматично. Chikabuto. Sahildane. А, Kastivakutukan. Sasuba. Kumoshano. а! Я стрибнула. Так, пробач, Марки, я тут не могу трошки читать такой часик. Iguva ketansu. Sashi. Igu Kiva. Sasuga. Kaskiva. Tivo Kosu. Ого. Ой. Пробачте.
скилл показывай. Намагаюсь. Так тут по-іншому нельга. Калі ты пачала, ты была новой. Ты была маленькой. Ты не ведала, дзе павярнуцца. Тут нельга самой атакаваць, тут можна толькі калі вось даюць вось гэтыя меткі. А так тут няма звычайнай атакі, то бок я зараз, калі ў мяне няма. О, калі вось зараз, калі ў мяне няма ніякай цэлі, я нават не магу страляць, так што тут нельга вось так, як ты гаворыш, надаваць. Теперь павербэкстайт нагадвае другую фазу DS3 Легіона Нежыці. Не, гэта ўвогуле не тое. Я кажу, толькі шукаеш таймінг, пакуль тебе кожа... То... Гэта ты гаварыў, як у Dark Souls. Так. Вось. А тут гульня насамрэч больш як рытм гульня, то бок ты просто націскаеш тое, калі тебе даюць націскаць. Ты не можаш сам колькі хочаш атакаваць, і вось гэта вось усё. Тебя тэставалі, ты ўсё гэта прайшла гэтае выпрабаванне, і разам вы сталі мацней. Тут все босы, якіх мы забілі. Я клічу птушку, так. Ой, вітаю, Казімір. Што гэта за мова? Мова выдуманая. Ой. Бачыце. Гучыць страшна. Гэта выдуманая мова, так. Несапраўдная. Ну, вось адцягнулась на чатик, і ўсё. Не туды прыбегла. Ладно, я вас не абвінавачваю, не трэба тут. Просто тут яшчэ... Ладно. Цябе апусцілі нізка. І ўсё ж такі ты паднялася і змагла пайсці наперад. Карацей, тут і мне яшчэ ёсць чатик з Ютуба. Вось. Там мала, як казаць... Там мала гледачоў, но... Ну, яго таксама трэба чытаць і глядзець, таму... Вось. Ну, гэта насамрэч якась жорнівасць гэтая механіка, калі ты клічаш і цябе адгукаюцца. Ну і з абзу таксама. Ты там так клікаў рыбак. Ужо побачыў. Найс. Цяпер ты тут, ты знайшла свой шлях. Разам вы павярнеце свет.
Шосики Шуваху. Ты поглынула проклен сокола. Смертный не повинен это вытрымать. Смертный. Ты не можешь пережить этот проклен. Ты больше... Ты долго, короче, не проживешь з ним. У твоим змаганням нема сенсу для тебе. Все ще змагаєшся? Ну добре, паку твої. Чакатан Сахир Амша. Ніколи не покинеш в этой остров. Чикива Шазу. Я скончу этот свет. Знищу. Вічно виглядає. Ну так. Kivator. Побойся богов. Jazike vaktu mazavafiru. Не може бути одного шляху до правди. Но люди без відовочного шляху яны ніколи не знайдуть ратавання. Jahaz tansenva. Ісці за кімсьці за ратаваннем, гэта значыць ніколі яго не ведаць. Sul jas. Кожны чалавек сам павінен знайсці свой шлях. Sifiru mazuke sha. Праўда, гэта краіна без шляхоў.
Jajis Ідзі, Azvara. пачні гэты свет зноў. Suja Torso. Распаўсюджвай свет. Або святло. Святло пішлі. І все, яна памерла? Сумно, канешне. Зараз бахне скала. Не бахне. Стане наступным дэманам. Ну, магчыма, так. Наступным ворагам. Ці падабаецца спадарыні Dark Souls? Я Dark Souls ніколі цалкам не праходзіла, трошачкі гуляла у другі, дарэчы. Мабыць, у першы таксама, но не памятаю ўжо. Вось. Но я цалкам прайшла Elden Ring, нават там з маленні з гэтымі босамі дадатковымі, но гэта было да DLC. То бок я не гуляла ў Elden Ring Shadow of the R3. І таксама я прайшла Bloodborne, но толькі вось на одну першую канцоўку, нават не на... Я выпадкова... Ну, я не ведала, я ўслепую прыходзіла. Я не ведала, як там зрабіць, каб у фінальнага боса была другая фаза і далей, ну, то бок на гэты сапраўдны босс-файт, якой цяжкі. Вось. Неяк так. Наконт гэтай гульні яна мне спадабалась. Калі вам таксама яна падабаецца, я вам вельмі раю пагуляць у Solar Ash. Яна вельмі падобная з гэтай гульнёй. Вось. Но гэта гульня, яна трошкі... Ну, хаця не ведаю, лепей ли яна за Solar Ash. У Solar Ash ёсць цягучка і ёсць нават нейкія сайды такія маленькія, то бок ёсць персанажы на ў гэтых адчыненых лакацыях за сваімі гісторыямі. Но Solar Ash таксама вось пра вось гэтай забегі, но там ужо забегі па іншаземным інапланетным лакацыям. Вось. А тут гэта больш такая як міфічная гісторыя, эпос нейкі. Вось. А-ля легенда, старая, забытая. Ну і дарэчы, нагадваю, што я гэтую гульню ўзялася праходзіць, таму што я 8 сакавіка падумала, што трэба зрабіць сакавік месяцам толькі калі я буду гуляць у гульні з дзяўчынкамі-пратаганісткамі. Вось. Таму я за гэтую гульню зараз і ўзялась і засела. Я вельмі радая, што я гэта зрабіла. Вось. Ну і мы будзем працягваць таксама, то бок да канца сакавіка яшчэ ого-го. Зараз толькі палова. Вось. Трошки перекрикває музыка гульні, но асалоджуйтесь тады музыкай. Не буду вам перешкаджаць. Таму што я буду ёй асалоджвацца зараз. Это были мои аплодисменты. Мгм.
Новий шлях чекає, ми вижили. Я потом погляжу, что это за ссылки. О, ми чистили його від прокльону всю хуйню, і зараз він чистить нас. Або я є, пробачте. Ось так ось. Так, я хочу зараз поглядеть на гэты трофей. Дайте мне поглядеть на трофеи. Так. Угу. Что мы зараз атрымалі? Ох, это была расширенная концовка, то бок сапраўдную концовку мы побачили. Extended ending. Вау. Бегать з 6 жывёлами. Не ведаю, што гэта што. Угу. Тут штосьці. Ну, насамрэч, лёгка будзе зараз выбіць гэтую плату. Но сёння я гэтым так ладна не буду займацца. А калі я націсну continue, то што будзе? О, мяне сюды перад канцоўкай закідавае. Ну, зразумела. Ну, полетели тогда кудысьці. Кудысьці. Half-Life. Я насамрэч ніколі не гуляла у Half-Life. Я ведаю, што гэта такое відавочна. Вось, бачыла там моманты, катсцэны, нават адсылкі, мабыць, зразумею. Ну, нават гэта Сіці... Як ён там? 17? Вось. Но сама ніколі не гуляла. Якія беларускія фільмы магу парэкамендаваць? Ну, я бы параіла бы... Ну, Купала. Просто потому, что ён самый такі... Ой, дарэчы, давайте зробім вось так. Уи. Ось яшчэ одна ачыўка. Вось. Потому что ён самы сучасны зняты, яго добра прыемна глядзець. Вось. А, тут яно паўсюль чырвонае. Не, мне не падабаецца, калі яно такое чырвонае, таму зараз зменім надвор'е. І пойдзем адпачаць. Як бы... Ну, давайте вось так. Нет. Не ведаеце, што? Робім ось так.
Так, ну што, і на гэтым... Якія яшчэ? Якія яшчэ? Ой, я не глядзела яшчэ. Ну, я добрых не магу успомніць яшчэ. Ну, сапраўды. Беларускія фільмы. Магу параіць... Хутка выйдзе відэагульня Replaced. Вось. Беларускія распрацоўшчыкі. Вось. Вельмі раю. Таксама хутка выйдзе... Ну, мы не ведаем, калі выйдзе штосьці там Life of the Goldman. Якасьці там Life of the Goldman. Ну, таксама, мне падаецца, добрая гульня будзе. Extraordinary, або штось такое. Вось. Не пытайце мяне за фільмы, за серыялы, я нічога не... Ну, я ведаю вялікія, напрыклад, ведаю, што нядаўна там, ну, замежныя, маю на ўвазе, выйшаў там Плюрыбус, но я яго яшчэ не глядзела. Но чула, што вельмі добры серыял. Вось. І багата яшчэ чаго. The Pit таксама я яшчэ не глядзела. Но чула, што добры серыял. Карацей. Ай-яй-яй, зал. Жаль. Так, разумею. Ну, што зрабіць? Не ведаю. Буду тады сканчваць стрым. На такой ноце. Всё, дзякую вам, што глядзелі, што былі тут. Вось. 8-гадзінны стрым, даўно такога не было, шчыра кажучы. Ну ладно. Усё. Всем давайте. Твіч ідзе ў рэйд, Ютубу да пабачэння. Я іду спаць. Або адпачываць. Або глядзець штосьці. Або чытаць. Не ведаю. Ладно, все. Накладно, давайте. Па-па. Растопила снежный окс, набыла подвешенный гор, падаю. Довгий час у темрі пливу, де я є земля, де його маяк, де хоч якийсь знак, де надійний берег Саратану. Мама, дад, мой окситоз, контролирує осінь, заховаю теплиню. Там у покої тепло, виня згасне созорі. Маю сховища увесь гэтый час, happy childhood. Хвали сумнения, страх, что чакае напереди. Сяють зорки твя, по шляху ведуть. Ветер неведення мяне гайдає по воде. Сяють зорки твя, по шляху ведуть. Беспечная прихильность, здоровая стабильность. Хоть не подтверджена душа будується з маленств. Кожний твой страх у їхніх снах, кожний уздих у їх грудях, кожний твой боль спиняє серце. Мама, дад, мой окситоз, контролирує осінь, заховаю теплиню. Там у покої тепло, виня згасне созорі. Маю сховища увесь гэтый час, happy childhood. Хвали сумнения, страх, что чакае напереди. Сяють зорки твя, по шляху